Мы б не любілі Беларусь, калі б гэта была проста абітая жанчына з сінякамі. Калі Украіна пераможа, то рэжым Лукашэнкі безумоўна скончыцца. Яны баяцца дабіваць Расію, таму што дабітая Расія невядома яшчэ чым і кім нам абернецца. Я веру ў перамогу добра над злом. Ева Віжнавец, яна ж Святлана Курс, адна з самых яскравых беларускіх сучасных пісьменніц. За сваю кнігу «Па што ідзеш, воўча» яна атрымала прэмію Гідройца ў 2020 годзе. А на пачатку 23-го кніга выйшла на нямецкай мове ў Нямецчыне і патрапіла ў шорт-ліст міжнароднай прэміі за сучасную замежную прозу ў Германіі. Мы сустрэліся з Евай Віжнавец у Кёльні, каб паразмаўляць пра Беларусь і Нямецчыну, Украіну і Расію, пра нашу гісторыю і будучыню. Ставіце падабайкі, пішыце каментары пад гэтым відэо, каб яго пабачыла яшчэ больш людзей. Ну што, пачынаем глядзець? Святлана, прывітанне. Прывітанне, дарагая Вольга. Дзякуй, што прыехалі ў Кёльн. Распавядзіце, вось вы з якой мэтай у першую чаргу прыехалі? Каб немцам распавесці пра Беларусь, альбо каб тут сустрэцца з беларусамі, якія ў Нямецчыне жывуць? Шчыра кажучы, я прыехала, каб убачыць Нямецчыну і Кёльн, паглядзець, хто тут жыве, як яны тут жывуць, і каб убачыць славуты сабор, і каб па дарозе палюбавацца на пекную і фантастычную краіну, амаль што раздзетую да перадзім'я. Толькі невялікія чырвоныя лісткі трапечуць цяпер на дрэвах. Менавіта ў гэтай краіне выйшла кніга «Па што ідзе, воўча». Першы пераклад выйшаў менавіта на нямецкай мове. І адшукаць іх было не так лёгка, то бок я абайшла 3 альбо 4 крамы, але знайшла пераклад кнігі «Versuchst du Wolf». І ў гэтым годзе выйшаў пераклад, і ўжо ў гэтым годзе ўвайшоў у шорт-ліст такой вельмі прэстыжнай літаратурнай прэміі за сучасную замежную прозу. Як вы лічыце, чаму вось немцы так добра ўспрынялі гэтую кнігу? Хаця можна сказаць, што немцы тут не вельмі так кампліментарна паказаны. А хто там кампліментарна паказаны? Там, па-моему, няма ніводнага кампліментарна паказанага народу, уключна беларусамі. У журы гэтага конкурса літаратурнай прэміі яны сказалі, што кніга хоць і такая, танюткая даволі, не вельмі вялікая, але у ёй вельмі яскрава паказана гісторыя ўсяго 20-го стагоддзя, гісторыя гвалту. Гісторыя гвалту. То бок Беларусь — гэта пра гвалт, пра боль, пра пераадольванне ці пра што яшчэ для вас? У тым ліку іх. Нельга засяроджвацца толькі на болю, гвалту і на памяці пра гэта. І мы можам выбіраць тое, што мы памятаем і на чым мы засноўваемся. Мы б не любілі Беларусь, калі б гэта была проста абітая жанчына з сінякамі. Мы любім Беларусь яшчэ за тое, што яна такая прыўкрасная жанчына. Вы сказалі Беларусь, як калі бачыце толькі збітую жанчыну. А як бы вы зараз, вось вы так проста вобразамі размаўляеце, як бы вы зараз апісалі Беларусь, у якім яна стане знаходзіцца? Это немагчыма апісаць. Это занадта балюча апісваць. Я б сказала, што гэта годнасць чалавека стаптаць нельга. Немагчыма, калі ён сам яе ў сабе мае. Але гэтыя людзі робяць усё, каб стаптаць чалавечую годнасць, і гэта, безумоўна, вельмі балюча. Зараз адбываецца самая сапраўдная інферналія, свята зла, поўнае панаванне зла, глумлівага зла. Вось недаўна КГБшнік нібыта зрабіў маленькую штучку, падвёў усіх людзей, і з якой радасцю і сатысфакцыяй ён раптам з'яўляецца на сцэне, як быццам бы гэта быў сам Люцыфер. А вось гэта вось глум, маніфестацыя нізасці. Пра гэта вельмі цяжка гаварыць. Але, як мы ведаем дакладна, Бог паругаем быць не можа, а годнасць чалавека патаптаная быць не можа да таго самага моманту, пакуль ён у сабе яе мае. Ты можаш быць збітым, скалечаным, ты можаш прамаўляць у навязаныя табе словы ў камеру. Але калі у цябе ўнутры гарыць ўсё ж такі нейкі аганёк веры, дабра, любові, справядлівасці, не згоды на зло, да тут ты чалавек. Давайте тады не пра зло, а пра прыгажосць. Вось прыгажосць адчуваецца, мне падаецца, у гэтай кнігі, калі вы размаўляеце пра вёску, калі вы размаўляеце пра бабулю, пра гэтыя балоты, пра прыроду. Ваша вёска, з якой вы родам, і я так разумею, вы ўжо 4 гады там не былі. Так. Усё яшчэ існуе, і як яна існуе і таксама ў вашым сэрцы, як вы гэтую сувязь успрымаеце зараз? Я не ведаю, як яна нават зараз выглядае, напэўна, моцна змянілася. Справа ў тым, што сапраўдная вёска, з якой я паходжу, яна зусім дзікая, яна цяпер паступова памірае. Потым мы пераехалі ў больш
значную па памерах вёску, дзе болей людзей, і тая яшчэ жыве. Але вось тая моя пракавечная, старая, якая пісана яшчэ ў 16 стагоддзі, я не ведаю, як яна цяпер жыве. Мне вельмі хацелася туды паехаць, таму што я ўпэўнена, што там будзе лятаць вельмі многа паганскіх духаў і фігуральна, канешне кажучы, і што там мяне чакае вельмі шмат прыгожага. Ведаеце, калі я там хаджу на гэтых 30 кіламетрах, дзе жыў мой род усё жыццё сваё, так? У ваколіцах 30 кіламетраў у Любанскім раёне і нікуды не выязджаў на стала. Мне здаецца, што я гэтыя сцэны прямо такі бачу. Я адчуваю, што вось пад гэтым дрэвам, магчыма, навязвалі коней, таму што яны мне ўяўляюцца. Вось тут яўна нехта мог сам сябе забіць, таму што там вельмі цяжкая энергетыка. Я гэта ўсё не ў містыку, не містыкай тлумачу, а проста калі чалавек жыве дзесьці пакаленнямі, у ім развіваецца інтуіцыя і развіваюцца вочы душы. Вось моя вёска, яна можа і не вельмі шчасліва жыве, то бокам, то скокам, але гэта месца, дзе вельмі шмат дзіваў, цудаў, а чалавеку не столькі патрэбна шчасце, колькі патрэбна натхнення, цуды і радасць. Ну вось няма у вас зараз магчымасці паехаць у вёску, пабачыць гэтыя дрэвы, гэтых жывёл, пра якіх вы кажаце, як вы гэта перажываеце? Перапрацоўваю у сабе гэты боль. Перапрацоўваю, думаю, пра украінскіх жаўнераў, да прыкладу, якія зараз у палоне, ці пра нашых палітвязняў, ці пра мацярок забітых нашых хлопчыкаў. І я думаю, што мой боль у параўнанні з імі – гэта не боль. І трэба з пакорлівасцю прымаць сваю долю і адказваць за тое, што ты рабіў. Таму што мая немагчымасць паехаць у Беларусь ёсць наступствам і сумай таго, што я рабіла ўсё сваё жыццё. І калі за гэта трэба адказваць, то, калі ласка, я адкажу. Ну і ведаеце, што я не адчуваю сябе глыбока няшчасным чалавекам, таму што чалавек заўсёды, там, дзе ён жыве, там ён заўсёды можа знайсці для сябе рэсурсы. Дзякуй дарагой Польшчы, у Польшчы я маю рэсурсы і ў Польшчы я маю дастаткова шмат Беларусі. У Польшчы вы ўжо амаль 18 год, так? Так. І вы пісалі, што вельмі любіце гэтую краіну, і маці ваша Беларусь, а Польшча гэта хто для вас? Тата ці... Я не ведаю. Прыёмная маці. Ведаеце, што можа хтосьці у характары каханка ці каханкі, у тым сэнсе, што я яе страсна і горача люблю, як кагосьці чужога. Ты не можаш так любіць маці ці бацьку, бо гэта было б інцэстуальна крыху, так? Але вось адчуджана, аддалена, але страсна я магу любіць толькі Польшчу. Она мне страшна падабаецца, она выклікае ў мяне, можна сказаць, такія эратычныя пачуцці. Ну, вось, глядзіш на каханага чалавека, ты ж не думаеш, нават калі ён там страшная падлец які-небудзь. Ты глядзіш і думаеш, боже ж мой, якія ў яго вочы, якія ў яго валасы, які ў яго голас, якія ў яго рукі. Вось так я думаю пра Польшчу, думаю, боже ж мой, які ў іх гумар, якія яны файныя ўвогуле, якія яны непасрэдныя, якія яны шкодныя могуць быць, як яны могуць выкруціцца з любой гістарычнай сітуацыі, паўстаць пасля любога катка, які пра іх прайшоўся. Вось так мне падабаецца Польшча і палякі. А калі глянем на іншую суседнюю краіну, Украіну, вы ўжо згадалі, як вы лічыце, вы сочыце, напэўна, як і ўвесь свет за вайной Расіі проці Украіны? Немагчыма не сачыць. Як вы лічыце, чым гэта ўсё скончыцца? Я не ведаю. І раней ведала, цяпер не ведаю. Я ніколі не думала, што будзе столькі чыннікаў. Я ніколі не думала, што такім слабым будзе заходні свет, які, ў прынцыпе, дастаткова моцны, мацнейшы. І ён бы мог вырашыць гэтую сітуацыю, так? Хутчэй. Але яны баяцца відавочных рэчаў. Я разумею, чаго яны баяцца. Яны баяцца дабіваць Расію, таму што дабітая Расія невядома яшчэ чым і кім нам абернецца. Мне вельмі шкада тых людзей, якія вымушаныя прымаць рашэнне. Асабліва мне шкада прэзідэнта Украіны Владзіміра Зеленскага, які так счарнею пастарэў і які відавочна траціць надзею. І таму, што гэтыя чыннікі ўмяшаліся, і сусветнае зло гэтак ажывілася і абрадавалася, і папудрыла носікі і бяжыць на баль, я цяпер не ведаю, чым гэта скончыцца. Але трэба прымаць правільны бок гісторыі. А правільны бок гісторыі – гэта не з тымі, хто выйграў, а з тымі, з кім ты згаджаешся. Так от, мне
абсолютно не па дарозе з гвалтоўнымі дыктатарскімі рэжымамі, у тым ліку тэакратычнымі. Мне папросту мне ад іх бляваць верней, таму я лепей буду з тымі, хто можа выглядаць нерашучым, хто можа выглядаць непаслядоўным, таму што свабодны чалавек, ён заўсёды нерашучы і непаслядоўны. Ён заўсёды мучымы і пхаемы ва ўсе бакі сумневамі. А вось фанатыку ўсё ясна заўсёды. Ён не сумняецца. І гэта некаторыя прымаюць за сілу. А тое сумневы і дэмакратычны за слабасць. Але на самой справе, калі мы ўспомнім гісторыю Еўропы, гэта гісторыя чаго заўгодна, толькі не слабасці. Еўропа моцная, я ў яе веру. І таму ўсё ж такі, разважаючы так, я скажу, што я веру ў перамогу добра над злом. Як бы гэта наіўна, глупа, патасна не гучала. А як вы лічыце, як перамога Ўкраіны можа паўплываць на тое, што далей будзе адбывацца ў Беларусі? Калі Ўкраіна пераможа, то рэжым Лукашэнкі безумоўна скончыцца. У Расіі пачнецца смута, у Расіі пачнуцца яе вечныя рэчы, калі брат ідзе на брата з калом, а мы можам хуценька з гэтага возу саскочыць і пабегчы далёка-далёка, каб яны нас больш ніколі не дагналі. Каб ніхто не прыязджаў і не камандаваў нам, што нам пісаць у нашым метро, як нам вучыць нашых дзяцей, каб ніхто не саджаў нам дурняў у начальства, а нашых найлепшых сыноў і дачок не саджаў у турмы і не забіваў. І мы станем гаспадарамі ў сваім доме, чаго мы даўно заслужылі і да чаго мы ўжо даўно гатовы, мы ўсе экзамены паздавалі. Цяпер нам пара жыць у сваім доме. Ну, не падаецца вам, што гэта такая іронія лёсу, што каб стаць гаспадарамі, беларусам трэба дачакацца, каб украінцы зрабілі галоўную справу. Работу за іх? Ну? Это не іронія, гэта, безумоўна, вынікі гістарычных многіх нашых паразаў, якія былі нанесеныя нам расійскай імперыяй, пачынаючы ад крывавага патопа. Мы з імі ваявалі ўсё жыццё, мы, я маю на ўвазе увесь наш народ, а не свае там якіясьці заслугі. І мы дастатковая ступені абяскроўленыя, русіфікаваныя, нас мала, і наше грамадства дастаткова моцна падзеленае і падвержанае прапагандзе. Да таго ж наш народ мае добрую інтуіцыю, і калі б у 2020 годзе мы пайшлі сілаю на прэзідэнцкі палац, у мяне няма ніводнага сумневу, што Расія ўвяла б войскі. Людзі паслухаліся гэтых пароз і не перайшлі мяжы гвалту. Што праўда, гэта іх ад адказнага гвалту не ўратавала. А іроніі лёсу я тут не бачу. Я бачу яшчэ адзін нявывучаны урок. Не мей адносінаў з Расіяй. Вот і ўсё. Недавно вы писали у себя на сторонце у Фейсбуку, что як это было, пачакайце, цяжкавата без Гребеншчыкова, але заўсёды перашкаджае, калі хачу да яго вярнуцца, Мінск, Пінск, Северодвинск. Гэта новая песня. Минск, Пинск и Северодвинск — это рисунок мальчишки. Минск, Пинск. Гэта песня, і разумеюць людзі па-рознаму. Адны гавораць, ну што ты, Света? Гэта пра то, як бунтуецца Мінск, Пінск і Северодвинск. І гэта ўвогуле, і Северодвинск мае багатую гісторыю зэкаўскіх супраціваў. Але мне не хочацца, каб беларускія гарады стаялі ў адным шэрагу з расійскімі паселішчамі. У нас было магдебургскае права, калі ў іх нічога такога не было. І мы ўсё ж такі павінны памятаць, не забываць і не братацца з імі, а памятаць, хто з нашых гарадоў рабіў пустку. Нельга нават у такіх лёгкіх сітуацыях раўняць ката і ахвяру. Гэта на добрае не вылезе. Нельга забываць, прымружваць вочкі. Барыс Барысавіч Гребеншчыкоў вялікі чалавек, вялікі творца, вялікі паэт, вялікі філёзаф. Але я проста яго ўжо пасля гэтай песні не магу ўспрымаць. Гэта хутчэй мая праблема, а не яго, правда? Ну, бо ўсе. То бок вы нічога расійскага нават не можаце ўспрымаць? Альбо засталася яшчэ такая культура расійская, да якой вы звяртаецеся? Музыка, літаратура? Хутчэй не музыка і не літаратура, а іхныя, допустим, іхныя палітвязні, іхныя лідары думак. Ёсць людзі, которые разважаюць чэсна і разважаюць чэсна нават там, дзе ім гэта баліць. Мне падабаецца, напрыклад, слухаць Яковенку, спадара Ігора Яковенку, ён чэсны чалавек. Марка Фейгіна мне падабаецца слухаць. Што датычыцца літаратараў, так, то я у гардыні сваёй лічу, што зараз у расійскай літаратуры не адбываецца нічога такого дастаткова цікавага, каб я гэта чытала. Мне гэта проста эстэтычна і этычна, і на вуха нават музычна
чужаватае ўсё, разумееце? Не заходзіць ужо. Не заходзіць ужо. Мне з усіх літаратур вельмі шмат рэчаў не заходзяць, але расійская літаратура не заходзіць мне татальна. Адзінае, з чым я гатова мірыцца, гэта з расійскай класікай, гэта цудоўная рэч. Гоголь пісаў ужо вельмі даўно, але калі ты чытаеш «Мертвыя душы», то можна пакласціся з рогату. Я Ляскова нядаўна чытала. Ляскоў не састарэў. Это, можно сказать, самый антыімперскі пісьменнік, таму што ён стаіць на стражы, на варце вось інтарэса таго глыбіннага расійскага народа, які пацярпеў, можа, больш за астатнія, таму што ён увогуле у няволі пражыў увесь свой век, нават носу не высунуўшы, не панюхаўшы, што такое свабода. Вы казалі, што ваша кніга, якая выйшла на нямецкай, таксама плануецца выхады, пераклады на ангельскай, на шведскай мове, так, на польскай, нарвежскай і французскай. Мабыць, не памятаю, так. Але калі я правільна гэта ўзгадаю, вы сказалі, што не дазволіце перакласці яе на расійскую. Не, канешне. А чаму? А не хочу. Ну, просто калі мы хочам, каб расійцы таксама пазнаёміліся з пунктам поглядаў беларусаў і лепш іх зразумелі, то, напэўна, было б лагічна перакласці эту кнігу. Вольга, калі яны за 1000 разоў нічога не зразумелі, то за 1001 таксама не зразумеюць. Я просто не хочу. У Гребеншчукова цитата есть такая: «Я был в обиде на тебя, мое сердце было в тени». Я на іх в обиде. Я в обиде на тое, што сціраецца ідэнтычнасць беларускага народу ва ўгоду іх культуры, за тое, што іх прадстаўнікі пішуць даносы на ўсё беларускае, яно уже сціраецца к сцірачкай. Ну, конечно, не сатрэцца, уже спрабавалі. Але я не бачу галасоў Расіі, якія б сказалі: стоп, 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 это ж нашыя браты, мы ж слухалі песняроў у 70-е гады. Давайте перастанем сціраць іхную ідэнтычнасць. Я такога голасу не сустрэла і не пачула. Не трэба мне гэтага. Пакуль я жывая, не будзе нейкі перакладаў на расійскую мову. Напэўна, ў гэтым пакаленні, то бок крыўда такая вялікая, і у беларусаў, а украінцаў так яшчэ нашмат больше, што казаць пра нейкае такое, каб мы памірыліся, гэта немагчыма, як вы лічыце? Нам давядзецца памірыцца хаця б вонкава, таму што гэта нашыя суседзі, нам з імі жыць побач, гандляваць і гэтак далей. Неяк памірыцца хаця б вонкава патрэбна. Але ведаеце, у іх ёсць такая прымаўка: на абіжаных воду возят. І гэтая прымаўка адпавядае ім, а не нам. Абіжаны – гэта той, каго ў турме апусцілі на самую нізкую ступень іерархіі. То бок абіда альбо крыўда ў іх культуры дэлегітымізаваная. Ты альбо моцны і ўсіх крыўдзіш, альбо абіжаны, пагарджаная істота. А мне здаецца, што ў свабоднага чалавека крыўда і памяць пра крыўду павінна жыць. Інакш як ён будзе адрозніваць дабро ад зла, як ён будзе памятаць пра сваіх продкаў, як ён будзе памятаць, кім ён ёсць, як ён будзе памятаць і ахоўваць і апякаць сваю годнасць, калі ён будзе ўсё забывацца. Ты ему в очи плюнь, а ён, каб не быць абіжаны: ой, все хорошо, птички летают. Мы же знаем, какая у вас великая русская культура. Спасибо за это. Не, ничего подобного быть не может. Крыўда такая ж неабходная рэч, як і памяць, як нянавісць, як каханне і так далей. Трэба толькі волі занадта не даваць сваім эмоцыям і пачуццям і сцерагчы, каб не пераходзіць пэўную рысу і не ўпадабняцца. Мабыць, гэтая крыўда у вас таксама, вы яе так моцна адчуваеце яшчэ таму, што зараз вы працуеце ў музеі, і вы ўсю гэтай гісторыі перапрацоўваеце, так? І палякаў, і беларусаў. Распавядзіце пра сваю працу. То бок, увогуле, вы журналістка, пісьменніца. А цяпер я музейная спецыялістка. Я расшыфроўваю лісты польскіх афіцэраў, напісаныя з гэтых у трох у асноўным лагероў, дзе іх трымалі, а потым расстралялі. І вось гэтыя лісты вельмі цяжка расшыфроўваць, таму што яны пісаліся чым попала, на чым попала. Напрыклад, алоўкам простым, які даволі сцёрся. Это даволі часам складана. Тым больш, што польская мова для мяне не зусім свая, хаця ўжо за 18 гадоў, мне здаецца, пранікла ў самыя яе глыбіні. І вось, напрыклад, пазаўчора я перакладала свой апошні ліст на гэты час і пісаў афіцэр, жаўнер, такі лекар вайсковай службы, і ён піша: я гляджу на фота сваіх хлапчанятак, якія стаяць у касцюмчыках, у сваіх футарках мядзведзікаў, і гляджу, як яны з сабакам сядзяць у нашым саду. І мы ўсе разам у гэтым нашым садзе, і мне адразу робіцца лягчэй. Напішы мне, дарагая. Я ведаю, што калі я прыеду, то я далячу сваю язву.
Тут мне ў рассіі яе далячыць не могуць, хаця і вельмі стараюцца. Дарагая моя, каханая, адзінае шчасце жыцця майго. І так ён да яе піша. А я цвёрда ведаю, што яны лячылі яму язву для таго, каб ён не здагадаўся, што праз 2 месяцы іх усіх расстраляюць. Яны давалі ім прывіўкі, яны лечылі ім зубы, яны лечылі ім язвы, з тым, каб вывесці ў лес і расстраляць. І вось, разумееце, вось гэтае зглумленне вялізнага чалавечага патэнцыялу. Дзеля чаго? Дзеля молаха гэтага, дзеля вось гэтая таталітарная веліч, паламаныя лёсы, паламаныя, выкінутыя на сметніцу вельмі вялікія адукацыі. Там ёсць і лекары, і інжынеры, там ёсць бліскучыя дыпламаты, гісторыкі, бізнесоўцы, там ёсць проста звычайныя маладыя хлопцы, якія толькі ажаніліся і месяц пажылі з жонкамі. І вось, знаеце, гэта не толькі пра палякаў жа гэта. Проста нашыя маўчаць. Нашыя што маўчаць, па нашых нічога не засталося, а па паляках засталіся лісты. І як бы я рэканструюю крыўду тых, хто маўчыць і не можа нічога сказаць, бо па іх у курапатах і костачкі прасеялі. Пра курапаты вы пісалі, што гэта ваша мара працаваць у музеі курапатаў. Так. А в огуле пры кожным мястэчку ж было расстрэльнае месца. Яны пастараліся замесці сляды, але зямлёй пакрытая, незабытая, і ўсё можна аднавіць. Не ўсё, але пэўную частку можна аднавіць. Але ж гэта так больна ўсё гэта раскопваць, гэтыя смерці, гэтыя гісторыі. Ці вам гэта падабаецца? Я вас пытаюсь зразумець. Ну не, мне страшэнна балюча, але мне адначасна гэта падабаецца. Але падабаецца мне не боль. Боль каму ж можа падабацца. Хіба што БДСМ. Але мне падабаецца аднаўленне імёнаў, аднаўленне лёсаў і рэканструкцыя праўды. І рэканструкцыя нармальных памераў. Вы ж паглядзіце, як было зроблена з беларускай гісторыі. Калі я вучылася ў школе ў 70-х, 80-х гадах, з беларускай гісторыі было тое, што мы доўга сядзелі ў балотах, у лапцях з каўтунамі, у зрэбных кашулях. І тут у 1917 годзе прыйшлі вялікія рускія браты, навучылі нас чытаць, пісаць, будаваць электрастанцыі. І я ва ўсё гэта свята верыла гады са 3. Пакуль да мяне не дайшлі звесткі пра вялікае княства літоўскае, пра нашу вялікую гісторыю, пра нашыя войны, пра нашыя сімвалы, пра пакаленні маіх продкаў, якія зусім не сядзелі з каўтуном, а былі даволі заможнымі людзьмі. Хаця з невялікай адукацыяй, але дастаткова годна жылі. Тое ж самае яны стараюцца зрабіць з усімі. Так абхлусіць гісторыю, каб усё здавалася вось такім простым. І таму трэба і аднаўляць менавіта на лёсах звычайных людзей, а не цар, кароль, бітва, шмітва і гэтак далей. Цікавая менавіта простыя людзей, гісторыя простых людзей. Як вы думаеце, ці дажывёмся мы да такіх часоў, калі створаць музей курапатаў і вы зможаце ў ім працаваць? А я вось хачу, каб Гаспод мяне здзівіў прыемна. Я не ведаю, але хачу, каб Гаспод мяне здзівіў. І каб гэта наступіла вельмі хутка і рэзка, каб я моцна здзівілася. Такое здзіўленне мы ўжо перажылі ў 1991 годзе. Чаму ж не здзівіць нас яшчэ раз? Калі вернецеся ў Беларусь, куды паедзеце ў першую чаргу? Да хату вёску адразу паеду. У гэтую дзікую вёску, дзе... Да, бацькоў бачу, сабаку Цімошку. Я яго вельмі люблю. Сабаку Цімошку, бацькоў, сваю ўсю сям'ю. Ну і, канешне, сустрэнуся са сваімі землякамі. А ходзяць чуткі, што ім не падабаецца моя кніжка. Я хачу канфрантавацца з імі тварам да твару і паслухаць, што яны хочуць мне сказаць. Гэта было б самае цікавае. Але пакуль мяне там збіраюцца за шкірманты ўкласці на нары, то я туды ехаць не хачу, бо я не люблю кепскага паветра, а ў турмах паветра кепскае. Святлана, дзякуй вялікі за інтэрв'ю. Вам вялікі дзякуй, што запрасілі.